Таня, у меня вопрос такой. Насколько я помню, были какие-то попытки создания какого-то такого славянского, что ли, если можно так сказать, государства, где должны были находиться три страны. Это Россия, Беларусь, Украина. Ну, почему-то Казахстан был, насколько я помню, да, славянским государством. Ну, Украина, по-моему, там уже как-то уже не... Я есть славянский, Да? там только там казахов. Так, каковы шансы на этот период и почему это не произошло? Ну, допустим, если мы уберем, ну, с Украиной все понятно, уже не до того как. Насколько я помню, сейчас и границы, по-моему, осталось, то есть нету визы пересечения, допустим, между государствами. Один раз я как-то случайно ехав в Минск, всего два раза я за 24 года приезжал в Минск, но второй раз я поехал и каким-то образом я попал в Москву. И я летел через Москву. То есть первый раз я летел вот непосредственно в Беларусь из Соединенных Штатов, с пересадкой где-то там в Германии, по-моему. И там меня шмонали, извините, на границе, поскольку там были там чемоданы какие-то, сказали, что я тут все везу из Соединенных Штатов почему-то на продажу в Беларусь, ну как таможенники это. Вот когда я летел второй раз через Москву, то меня никто не шмонали, поскольку я был свой, так скажем. Поэтому там это было как бы и границ не было. Это все осталось или без какой-то такой вот безвизовый проезд и совершенно свободно еще раз и почему не произошло вот это слияние? Я не знаю, кому больше вопрос, Ярославу или Татьяне. Чаму не было злівання, дык гэта здаецца да мяне. Яго і не магло быць. Бо гэта была, гэта здаецца, Таня, чакай хвіліну, калі ласка. Нічого, нічого, нормально. Да. Бо гэта вось гэта аб'яднанне, з'яднанне Расіі і Беларусі, гэта здаецца быў першы і грандыёзны распіл. Потым пачалі піліць ужо так па-мелкаму, скажам. А гэта быў грандыёзны распіл на ўзроўні дзвюх дзяржаў. Ось дзве дзяржавы вырашылі аб'яднацца, хоць было зразумела абсалютна, што ніякога аб'яднання не можа быць, але столькі месцаў, столькі структур, кампанія баравога, уся, прычым, адседзеў у амерыканскай турме, потым зноў з'явіўся і зноў аб'ядноўвае чалавек, А хто такой? Еще раз. Стоп. Баравы. Чаму баравы? Мы кажам пра Барадзіна Ой, зараз, а не пра Барадзіна. про Да. Бородина, даруйте, Это да. калі яго арыштавалі, у нас у Менску знік барадзінскі хлеб. Хлеб барадзінскі перайменавалі. Он сейчас у нас Бородина, барадзінскі хлеб, поэтому... даруйте, пераблытаў, бывае. Бывае. Баравы это якраз такі станоўчы персанаж. Баравы станоўчы персанаж, Конечно. сапраўды, да, пра Бородзіна, да. Вось, і ўся гэта кампашка, ну, як быццам бы, вось яны і распілілі тады. А потым ужо пайшла ўся так дробязь такая. Хто ўжо піліў не такія мільярды. То есть шансов на объединение нету, как я понял. И не было, и не И не будет. было. Шансы на объединение могут быть только военным шляхом. Але я думаю, что народ зараз трошки інший. И Лукашенко так само разумеет, что объединение с Россией это значит отдать свою ладу. А ён этого не хоча і будзе этому супраціўляцца. Ну і частка людзей все-таки слухае свайго правадыра, таму што многія людзі все-таки его падтрымліваюць. Меншая частка, большая, я не буду замяняць сабой нейкія сацыялагічныя апросы, апытанні, але ну просто людзі нейкі супраціў все-таки акажуць, і не будзе такого зліцця. Тань, ты ведаешь, мы снова в политику лезем, А, не будем лезть. але тем не меньше. Я ведаю своих знакомых у Менску, якія кажуть, что яны супраць Лукашэнкі, але яны за Путіна. І І я гэта, таких гэта, ведаю. гэта горш. Я ведаю людей, якія кажуць так, что ён давёў народ да жабрацтва, сталі жыць горш. Ну, сапраўды, я бачу па людзях, што яны сталі жыць горш. И Путин был бы лепей. Калі я отказываю, что Россия зараз бедная, все трымалася на российских кредитах при вашем Лукашенко, яны кажуць, горш не будзе. Але потым люди задумываются и дадаюць, але ж наших детей и внуков заберуць у российское войско, отправить у горячие кропки.
і гэтак далей. І нават без войнаў і гарачых кропак ўсё роўна, калі дзіця служыць там пад Менскам, это адна справа, а іншая справа, калі дзесьці ў нейкім у Сурійску, ну, не ў крыўду будзь сказана, ў Сурійску, нічога кепскага не просто я маю на увазі, што далей. Ну, карацей кажучы, да, ёсць такія людзі. Ёсць такія людзі, канешне. Ярослав, я прошу прощения, ну, или Татьяна тоже. Ну, вот Ярослав говорит Менск, Татьяна говорит Минск, хотя действительно есть Менск, от слова там менять, допустим, и даже я когда-то это все изучал, но тем не менее укоренилось все-таки слово Минск. Немножко истории, как это все и как правильнее, можно сказать, называть или нет такого слова правильно, и так, и так. Судона, кто почне? Ну, давайте я пачну. Татьяна, пачынай ты. У дадзеным выпадку Менск гэта ад слова, ад назвы ракі, рака Менка, на якой заснавалі горад Менск, а не ад слова мяняць. Мяняць, увогуле такое слова не існуе ў беларускай мове, но змяняць, змены. Вось, а Мінск сам па сабе узнік як польская назва ў часы Рэчы Паспалітай. Ёсць у Польшы горад Мінск Мазавецкі, дапусцім, Мінск Мазавецкі, а ў нас быў некі іншы Мінск. Вось. Ну няхай Вячаслав, ой, няхай Ярослав дапоўніць мяне, можа быць, я штосьці упускаю. Я дапоўню. Не, проста рака Менка гэта ад стараславянскіх каранёў ідзе, на колькі я ведаю. І сапраўды гэта быў менны шлях так званы, дзе была вялікая гандлёвы пункт вялікі, і там гандлявалі, там мянялі, бо тады было не столькі грошаў, колькі натуральны памен, і таму гэта рака Менка, на якой мянялі. А ты ж ведаеш, што сама па сабе Свіслач гэта як бы Бярэзіна і Днепр, гэта адна артэрыя водная. Ось, таму, таму гэта быў вельмі карысны менны пункт. Таму кажуць, што рака Менка і потым Менск. І потым Мінск гэта ўжо як бы у польскім перакладзе. І Мінск Мазавецкі ёсць у Польшы, да, пад здаецца пад Варшавой апошняя станцыя, так, Таціна? Правільна, так, я недаўна ехала. Ну, ну вот, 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 да, да. І сапраўды гэта такі не крыху польскі пераклад, але вось пад гэты чын мы можам перайсці некалькі ў гісторыю, і ўсё ж такі. Вось нашы адносіны і адносіны сённяшняга пакалення да той гісторыі Вялікага княства Літоўскага, якое было ў Рэчы Паспалітай у той час. І тым не менш, вось зараз как бы як быццам мы дамініруе Масковія, хоць Масковія тады не дамініравала ніводнага разу. І той узровень адукацыі, які быў на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, той узровень універсітэтаў, сістэмы, законнай сістэмы, сістэмы канстытуцыі, якая была тады. Я ўж не кажу пра статут Вялікага княства, а тым не менш, нават падзаконныя акты нам кажуць пра тое, што была дэмакратыя, якая сёння Беларусіі не снілася, так па ходу. Ну, першая ў Еўропе канстытуцыя, першая і другая ў свеце, так, і другая ў свеце пасля Амерыкі, ЗША. У нас была канстытуцыя, нам ёсць чым ганарыцца. Вось нядаўна адзначалі 501-ю гадавіну 8 верасня Аршанскай бітвы. Як пасля, Татьян, даруй, 1770-й які, 6-й ці 2-й? Тут ёсць дзве даты, я між імі хістаюся. Калі была напісана і калі была падпісана. Але статут Вялікага княства Літоўскага і першая канстытуцыя 1596, здаецца, так? По-моему, так. Я вот зараз якраз статут. Статут, конечно, был на 200 гадоў раней. А канстытуцыя, вось, калі была прынята амерыканская, прыбаўце 1 год. И еще про год только французы приняли. По-моему, навод мы с французами в один год, просто мы на несколько месяцев ранее. Ну, то, что приняли французы, они сгубили на гильотине.
Так, ёсць такая справа. Ну а мы згубілі на тым, што Рэч Паспалітая была ператворана тады ў сучасную Украіну толькі тагачаснымі сродкамі, таму што адбыўся першы раздзел, потым другі, потым трэці. Гэта гісторыя апошняя пасля паўстання Касцюшкі, зразумела, а апошні, здаецца, падчыненне гэта пасля польскага паўстання 1830-31 гадоў. Гэта быў ужо апошні падзел, наколькі я ведаю гісторыю. Все правильно. И атрымліваецца, что паўстанне Каліноўскага, яно ўвогуле было ўжо абсолютно в безнадзейнай ситуации. Абсолютно, Николь. Это был крок отчаю, такая акция отчаю самых храбрых людей, самых смелых у этой краине поняволенной. Мне вельми шкода, что Беклемішевы были на тым баку. А вось мои продки были как раз на гэтым баку. Мои продки были на гэтым баку, и яны были пазбаўлены шляхецкіх вольнасцяў и розных маёмасці и гэтак далей. Ну, бачыш, у любым выпадку мы с тобой зараз не воюем. А не воюем, навошта? Таким чынам мы можам сказаць, што аб'яднанне Беларусі на нас і завершыцца, здаецца. Дай Бог. Не, я думаю, не так, Слава. Я думаю, што аб'яднанне Беларусі завершыцца на ідэі адраджэння, але не Рэчы Паспалітай, а Вялікага княства Літоўскага. Але, канешне, это будзе у тэндэнцыях 21-га стагоддзя. Неяк мы на Фейсбук так у кулуарах. У нас было какой-то там немножко перерыв, да? Татьяна, повтори, пожалуйста. А, да, может быть, я порушила тут некую сувязь. Я хочу сказаць, что ёсць такая ідэя, якая узросту, незалежна ад палітычных поглядаў, незалежна ад таго, хто лічыць, што нам трэба быць з Расіяй, там, з Еўропай, альбо, можа быць, эканамічна супрацоўнічаць з Кітаем. Ёсць людзі, якіх трошкі крен. Яны так. Вот, ёсць знаёмыя такія нармальныя эканамісты і бізнесоўцы, якія лічаць, што мы мусім толькі з Кітаем, таму што Амерыка і так кепска, Расія яшчэ горш. Вось, праўда, у мяне ёсць такія знаёмыя. А как этих кітайцаў сейчас в Беларусі, много или мало? Вельмі шмат. От як раней у савецкі час у нас было шмат студэнтаў з замежных краін, такіх як, ну, афрыканскія краіны, з блізкага ўсходу, былі польскія студэнты, з якімі я, дарэчы, вельмі сябравала. І было шмат в'етнамцаў на камвольных камбінатах. Ну, в'етнамцаў, да, это даже я помню. А, ну вот китайцев как бы особо, кроме китайских кеды, я помню, но это было очень давно, не было, и китайских шариков для пинг-понга. А самих китайцев как бы засилия не было. А сейчас, вы говорите, их там довольно много, да? Так, их довольно шмат, и больше за то, у школах выучается не во всех, але у некоторых китайская мова, как замежная. Вывучаецца. Інтересна. Слухайте, я ўжо веру Сарокіну, шчыра кажучы. Я ўжо веру такому пісьменніку, як Сарокін. А, на польска-кітайскай граніцы всё спакойна. Гэта прыкладна так. Ёсць такая повесть, яго «Дзень апрычніка», дзе такое будучае Расіі, дзе ўжо ёсць апрычніна зноў, дзе ёсць, ну, як бы манарх, і у іх самая першая забота — гэта пастаянныя сувязі з кітайцамі, бо кітайцы ўсё кантралююць. Ну, насамрэч, сапраўды шмат гэтых кітайскіх студэнтаў. Ну, не магу сказаць, што цэлыя натоўпы, але я часта іх бачу, і мы ўжо да іх прывыклі. Ніякага негатыву я не адчуваю, і сярод людзей таксама не чула, каб негатыўна іх успрымалі. Яны спакойныя людзі. І, дарэчы, набываючы дзіцёнку свайму васьмікласніку сшыткі розныя для лабараторных, я заходжу ў краму і бачу, што там вот па англійскай мове, па нямецкай, па гішпанскай стаяць розныя слоўнікі і гэтак далей. І бачу, і па кітайскай таксама, і падручнікі ёсць, розныя дапаможнікі. То бок кітайская мова ўваходзіць у наше жыццё. Хто мог 20 гадоў таму разве што будуць падручнікі па кітайскай мове.